Птушкі без гнёздаў. Успаміны Ларысы Геніюш. Жлобаўцы. Читая Зинаида Бондаренко. Благословенный родный дом, где бацькі уся дорогая сям'я. Благословенный маленькі кусочак роднай бацькавай зямлі на вялізнай планеце, які называўся Жлобаўцы. Называўся, бо сяння яго няма, таго нашага фальварачка і нават яго назовы. Там калгас, з нейкай ультрасавецкай назовай дом перавезены ў Ваўкавыск разам з гумном, а там, где была наша сяліба, стаіць толькі даўгі мураваны хлеў і некалькі дрэў, якіх яшчэ не паспелі выкарчаваць на апал сяляне. Калі бываю там, дык прашу, пакіньце яшчэ хоць гэтыя дрэвы. Села Александраўка, што ля Воўпы, ад старых прыяцеляў маіх бацькоў Зелянкевічаў відно, як на далоні, нашу сялібу, і чутно, здаецца, як вецер калыша дрэвы. Часам доўга ўглядаюся да сцежкі свае маладосці, ажываюць успаміны, і, здаецца мне, спрацаваныя матчыны рукі туляць мяне ласкава да сэрца. Алеяю, ці, як мы казалі, прагонам, шырака крочыць тата. Я яму толькі па бараду, і, угледзеўшы мяне, ён заўсёды усміхаецца пад сваімі крыху рыжымі вусамі, заўсёды падзеліцца думкамі накшталт. Полацкае княства сянне зрабілі непапулярным са страху, каб не сепаравалася па праву ад імперыі, але ці ты думаеш, што твая Беларусь утрымаецца эканамічна, калі б была самастойнай? Тата ведае, чым жыву, і часамі хоча мяне паквяліць, як малое дзіця. Крыху спрачаемся, мае ідэі для яго з дзядоў ужо нявольнага, як экзотыка. Тата ведае, чым за гэта плаціцца, і паглядае на мяне з нейкай чуласцю сумнай. Ксеня невялікая, але з вялікімі цёмна-сінімі вачыма, чарнавалосая, зграбная, жыве сваімі законамі і любіць часам закурыць папяроску. Мы усе вельмі супраць гэтага. Ніна вельмі прыгожая бландынка з зялёнымі вачыма, вельмі любіць танец. Недзе бачыла балет і доўга пасучы гусей танцавала свае дзіўныя танцы на пальчыках, з яе не смяяліся. Расціслаў высокі, але яшчэ не 1,95 м, да якіх дарос у сталым веку. Ён вучыцца ў сельскагаспадарчай школе ў Жыровіцах, вельмі прыгожы, чулы, ціхі, паслухмяны і працавіты, хоць яшчэ дзіця. Нейк, калі мы разам ехалі да Гудзевіч, сказаў мне свае пляны на будучыню. Яны былі даволі дзіўныя. Калі вырасту, дык вазьмем ад бацькоў часць зямлі, якая нам належыць з табою, і будзем разам гаспадарыць. Ты будзеш садзіць кветкі, даглядаць хаты, а я пакажу ўсім, як трэба дабываць ураджаі. Пасля вазьмем да сябе бацькоў, і нам так будзе добра. Мілы, наймілейшы мой брат, Геркулес з душою, як лютня. Здавалася яму, што пакінуць Жлобаўцы – гэта здрадзіць сваёй сям'і. А зямля да нас гаварыла, яна разумела нас, акружала духам мінуласці ўсяго нашага народу і вялікай любоўю дрэваў, палёў. Ланы жыта хваляваліся проста пад вокнамі, і каласы шапацелі ад ветру. Нам было добра на веснім сонейку, на дажджы, на ветры. Весела крочылі мы ў кажушках сваіх зімою, і коні насілі нас у куліку па дарогах, на якія ласкава свяціў месяц. Пасля быў Аркадзі, вечна вясёлы, стройны, з твару падобны на маму. Яго мы нейк любілі меней ад Славачкі. Вельмі бурным, гордым, смелым такім юнаком быў наймалодшы з хлопцаў Аляксей. Браты былі дружныя, любілі коні і мелі свае хлапцоўскія забавы. Але яны былі яшчэ дзеці, вучыліся, і найбольшым хлопцам у дома была я. Усе справы з падаткамі, урадамі, даўгамі, крэдытамі ускладаў тата на мае плечы. Ён не любіў такіх спраў, і я іх не любіла, але памагала тату як толькі магла.
Наша наймалодшая Людміла, Люсенька, як мы яе называлі, была раскошным дзецям, прыгожым, ласкавым і вельмі разумным. Была яна любоўю ўсёй сям'і, і ў яе маленькім сэрцайку было столькі ласкі да ўсіх, што мы яе падзіўлялі. Яна вельмі любіла мяне, болей як маму, і мы амаль не разлучаліся. Я была найстарэйшай у дома з дзяцей, здаецца, найболей каханай бацькамі, брацікамі, Люсей і слугамі. Ксенія і Ніна мяне не любілі. Новы вялікі дом і ўсе ў дома. Цяжка было знайсці адпаведную працу пры Польшчы, асабліва калі бацькі былі больш-менш забяспечаныя, на вышэйшую адукацыю не было матэрыяльных магчымасцяў. Заставалася працаваць на зямлі і чакаць мужа. Падсведама і я думала аб мужу нейкім, але ён мусіў быць беларус. Такіх не было. Толькі сяляне, але ўсё роўна муж мой будзе беларус. А сватоў было шмат, даходзіла да трагедыяў, часам да смеху. Мы былі праваслаўныя, вось і сваты ад маладых святароў пачыналіся. Што ж, купі часты грабеньчык, бараду ж будзеш часаць сваяму мужу, смяяліся сёстры і я разам з імі. Часам людзі мяне ледзь толькі бачылі, а ўжо прасілі мае рукі. Гэта было дзіўна, несамавіта. Мама іх усіх не любіла. А яе прыяцелька пані Ядвіга Зелянкевічыха гаварыла: «Няма кавалера для панны Ларысы, толькі Пілсудскі». Гэта быў вялікі камплімент, у якім мілая пані Ядвіга абсалютна забывалася аб познім веку польскага маршала і думала толькі аб яго знатнасці. Для мяне нават ён не прыйшоў бы ва ўвагу, бо ж быў не беларус. Час ляцеў, нам было блага і добра. Залежало ўсё ад даўгоў, якіх было надта многа, бо самыя жлобаўцы дзед мой купіў тату пераважна на Віленска-Тульскі банк, якога паперы вайною, на жаль, не загінулі, і Польшча з усёй строгасці спаганяла даўгі. Неймаверна высокія падаткі і разбураная да апошняга ў час вайны сяліба і вялікая сям'я, усё гэта не магло нас ніяк зрабіць хоць крыху заможнымі. Мы ўсе працавалі, мама наша найболей. Нас моцна ашуквалі, бо тата быў горды, давяраў купцам ваўпянскім, і яны вельмі гэтым злоўжывалі, а з прыходам савецкай улады давялі нашых бацькоў да гібелі. Мы жылі цесна з сялянамі, якія густа засялялі свае ўчасткі, дзялілі сваю зямлю між дзяцьмі, жылі пераважна бедна, ўсё рабілі сабе самыя ад кашулі да цудоўных нашых дываноў. Воўна і лён, і залатыя рукі жанчын-беларусак, і чалавек ужо апрануты цёпла і чыста і хораша. Было б толькі на чым сеяць той лён, той хлеб сялянскі, смачны, як пірог. Сёлы нашыя былі тады адвечнай стыхіяй беларускасці, як жа багатай, як жа цікавай і роднай для нас. Тады яшчэ сёлы спявалі яны вечна, пры любой нагодзе, толькі не постам. Увечары з усіх сёл чуўся спеў шырокі, то сумны, тужлівы, то баявы, бадзёры з бунтарскай нотай, прагны дзеяння, волі. Гэта была душа народу і мая душа. Дзяўчыны ўжо засветаю, знача, тым болей сведамаю крыўд, якія церпіць наш народ ад атупелых у сваім шавінізме палякаў, як калісьці ад расейцаў. Народ ляжаў бяздзейнай, амаль бяспраўнай палітычна масай па ўсёй сваёй зямлі і толькі цярпеў і стагнаў ад нястачы, прыніжэння і няволі. Зямля была для нас усім калыскай, хлебай, песняй, любоўю, магілай. Чым больш зямлі, тым болей надзейнае заўтра, ніякае надзеі больш на ратунак. Вось яшчэ служба ў паноў ці ў яўрэяў, альбо ад'езд на цяжкія працы ў чужыну. Нацыянальная сведамасць пранікала паволі, цяжка. Хлопцы-актывісты грамады альбо не вярнуліся зусім, альбо засталіся без здароўя, пабітыя, падбітыя дэфензывай. Не жыхары ўжо на гэтай зямлі. Мне трапіў у рукі зборнік вершаў Міхася Васілька, але ён не зацікавіў мяне асабліва. Змест народнай паэзіі, песні, абычаяў быў шмат глыбейшы, цікавейшы, часам несказана чароўны.
Як жа вылавіць перлы з гэтага акіяну? Хто здолее гэта? Хто зможа? Я убірала ў сябе ўсё гэтае багацце, і ў гэтай стыхіі было мне найлепей. Цяжка было гэта сцяміць маім бацькам і суседзям. Яны жахам думалі, а дзе падзелася яе ўся навука? А навука адчыняла вочы на раскіданыя, чароўныя, несабраныя скарбы маяго народу. Выдатна у вачах маіх аддзяляліся нашыя сяляне ад тых паўінтэлігентаў, у асяроддзі якіх мне давялося жыць. Сапраўды разумных людзей я тады яшчэ не сустрэла. Трагічна адна я ішла нейк вобмацкам, інтуіцыяй да сваіх праўд, а якія яны? Я добра ведала з ідэалаў французскай рэвалюцыі, з вясны народаў, з Канстытуцыі Амерыкі. Рвала мне сэрца нацыянальная сацыяльная несправядлівасць. Родзіцца жа аднолькава малое стварэнне з усімі правамі на жыццё, і чаму ж так розная доля? А палякі і людзі ў іх на службе былі як сляпыя. Як жа яны знушчаліся над народам проста ў вачавіткі, душылі падаткамі, ганьбілі мову, нават не прызнавалі нашай народнасці, быццам ідэі дэмакратыі і вольнасці людзям зусім не кранулі іх сэрцаў і розумаў, у існаванні якіх я сумнявалася нават. Побач з беларускай галечай высокія зарплаты найніжэйшых ураднікаў і страх іх з нашага існавання. Сумна падышоў раз мой тата да мяне. На пошце ў Воўпе яму парадзілі, каб дачка кінула выпісваць беларускі друк, а выпісвала я толькі правае выданне, бо там было нешта з таго, што я так пахахала ў сваім народзе. Я нарадзілася такой ад пялюшак ужо прасякнутай усім, што наша з болем і прагай змагання за волю і нашую зямлю для нас. Аднойчы вёз мяне прыгожы хлапец да свае маці, як казаў. Шпарка ляцелі па гасцінцы лёгкія саначкі. Адной рукой ён абняў мяне, другой трымаў лейцы. У мяне былі слёзы на вачах, і ён папытаўся, чаму я такая сумная. Перад намі ішоў юнак з цяжкіх абіякаў, быў такі абутак з-за Польшчы. Відно было падраныя ганучы і голыя пяты на холадзе. Ці ж магла я ісці замуж? Быў гэта студэнт, калі такое і толькі такое было на маёй зямлі. Я была дзіўнай і часта не разумела сябе сама. Ад усяго нядобрага мяне бараніла нейкая сіла. Нядобрага. А тое нядобрае было, можа, найлепшым у вачах бацькоў маіх сваякоў. Багатае замужжа, грошы і слугі. Не, у мяне не будзе слуг, бо кожны мусіе сам сябе абслугоўваць, секла я ў вочы спрыяючым людзям. Што яны ведалі пра тое, як дружна ў сялянскіх сем'ях, як ткуць дзяўчаты палотны ў куфры, як мараць, як збіраюць на полі жанчыны чыста каласы ў снапы, якія яны працавітыя, а якія талковыя. Ёсць, праўда, розныя людзі, але паганым чалавекам быць устыдно. І слаўныя толькі тыя, хто добры і справядлівы. Яшчэ малою я пачула, як нашыя госці, войт, пісар гмінны і бацюшка, угаварыліся пакараць аднаго селяніна. Сын гэтага чалавека за буянства, ён яшчэ жыве, трапіў у турму. Бацька ўнёс за яго каўцыю 500 злотых да суда. І вось той селянін нечым не дагадзіў святару. Яны змовіліся, каб тае каўцыі яму не вярнуць. Гэта было страшна, бо на той час пуд жыта каштаваў 2 злоты, і хоць селянін быў не з бедных і не з тых, якіх я любіла, але яго было жаль. Я ўсё яму расказала, што ён мае рабіць, гэта значыць ісці перапрашаць святара і так ратавацца. Узяў той Пятрук мёду з сабою, яшчэ нешта, і так улагодзіў справу. Сына не засудзілі, і грошы вярнулі. Гэтую тайну хаваў ён свята. Здаецца, людзі любілі мяне, хоць зразумець ім мяне было цяжка. Кожны пхнецца вышэй, а я тут самохаць зніжаюся да іх і яшчэ хвалю. Што ж, яны не ведалі, якія вартасці тояць у сабе, і, на жаль, пасля вельмі хутка пазбыліся іх, калі надышло тое новае. І так я не такая, як усе.
але ці вінаваты, хто за тое, якім ён родзіцца. А мне было добра, як у казцы. Дзіўна бывала, пашле мяне тата з вазамі канюшыны ў ваўкавыск. Іду за вазамі сабе ноччу, бо коням цяжка, але каля лесу зграбна чарапкаюся па вяроўцы на воз, бо тут, казалі, пару дзён, як памёр чалавек, упаў нежывы. Вось ляжу нуртам на жэрцы, і добра мне, што я на возе. Раптам чую, што недзе лячу. Калі мяне ачуцілі, нарэшце, падняўшы воз, які перакінуўся з насыпу, бачу, стаяць фурманкі, і людзі спыніліся, едучы на кірмаш, а Сроіл воўпянскі кажа: «Ну і вы упалі, паненачко, проста на тыя яловыя лапкі, где той мёртвы ляжаў». Нейкі хлопец з сяла каля Волпы пасвіў жывёлу і ляпіў з гліны рознае. Убачыла гэта пані Збялавіч і нейка аддала яго ў школу штук пенкных у Кракаў. Але гэта я даведалася пазней, а цяпер той хлапец, студэнт, ладзіў на канікулах прадстаўленне ў Воўпе з вясковай моладдзю, і што? Дэмана! Засталіся мы паглядзець пасля цэрквы. Ён прывёз хорошыя касцюмы з Кракава, пазычыў, і сам, як дэман, лётаў, выкручваўся і ўзнёсла дэклямаваў па-расейску з немагчыма беларускім акцэнтам. Пасля знамянітага спектаклю дэман кінуўся да мяне, зусім мяне не знаючы, і сказаў мне, што вельмі хоча са мною ажаніцца. Калі скончу школу, каб чакала яго, а ён мяне знойдзе. Прайшлі гады. І малады мастак явіўся па маю руку. Мама не згадзілася на гэты шлюб, а я падумала, гэта не мая доля. Доля зарысоўвалася рашуча, вельмі трагічна, але на шчасце маім бацькам, якія вельмі паважалі медыцыну. Жыў і вучыўся недзе ў Чэхаславаччыне малады беларус, якога не зусім сляпы лёс прызначыў мне другам і мужам. Я яго ведала. Я ведала ягоную хату і ўсе іх будынкі, са сну, безумоўна. Ведала нават, як выглядае Прага. Ягоны бацька, убачыўшы мяне ў нашых сваякоў, так захапіўся тоненькай і паважнай з дзяўчынай, што не забыўся аб гэтым расказаць сваяму сыну. Вось я, сын, на тваём месцы толькі яе ўзяў бы. Пасля я ўбачыла і сына. На мяне чакалі ў іх коні ехаць да дзядзькі ў Пятрэвічы. Была восень, і дзень дажджлівы, халодны. У хаце Еўгеніюшаў, сяброў майго дзеда і сваякоў, было цёпла і міла. Высокі прыгожы сэрцаед вельмі каля мяне закруціўся. Яго маці міла мяне запрасіла на абед. Муж пасля мне расказваў, што яму нешта сталася, і ён пастанавіў не пускаць ужо мяне з хаты. Але яму гэта не ўдалося. Я паехала да дзядзькоў у глухую вёску. Мужа майго туды запрасіць не хацелі, баяліся яго, бо ўжо залішне усім падабаўся. Я аб ім не думала. У мяне былі свае сумныя глыбокія думкі, аб якіх я не любіла нікому казаць. Мяне следователь назваў са злосці адзіночкай у змаганні. Мусіць, гэта была адзіная праўда, якую той нехрыст сказаў. Лёс мяне не акружаў сябрамі, з якімі лягчэй было б нясці нейкай сілай ускладзеную ношу адказнасці за лёс свайго народу. І так я ў Пятрэвічах, у сваіх паўпанкаў-сваякоў. Ля цэрквы ў Славатычах падыходзіць да мяне сялянская моладзь, члены камуністычных ячэйкаў, але гутараць яны па-беларуску, спяваюць мне «Жыў на свеце Лявон» і інш. Усе ў мяне ўлюбляюцца, і мне гэта дзіўна, гэта не праца, па-мояму. Адседзеўшы 8 гадоў, выйшаў з польскай вязніцы нейкі Юлік Кароза. Ён вывучыў марксізм на зубок і кожны дзень прысылае мне цэлыя сшыткі, запісаныя класавай барацьбой. Усё гэта слабей за рэчаістасць і нейк непраўдзіва, штучна і зусім не па-нашаму і далёка да таго хараства, якое вабіць мяне ў нетрах народу нашага, у яго гісторыі, якую малады геніюш мне прыслаў разам з іншымі кніжкамі. Да таго я яшчэ моцна веру ў Бога
І толькі гэтай дарогаю магу ісці і шукаць нейкай праўды, ратунку для маяго народу. Я трымаюся вельмі здалёк ад сваіх новых знаёмых. Мне падабаецца толькі тое, што хоць нейкі пратэст паяўляецца ў сёлах. Вось ускалыхнуць бы тое вялікае, што тоіцца ў народзе, хто гэта зробіць? Які ж я змагар, гэта толькі ў маёй уяве, на самой справе боль і любоў і ўздымаючае сэрца надзея. «Дзяўчына люд», гаворыць на мяне нейкі вялікі начальнік пан Нужынскі. Паляк, безумоўна, які раз убачыў мяне і адразу папрасіў у бацькоў мае рукі, а злосная сястра насадзіла бульбіну на палачку і паказвае мне здалёк, як прэзентуецца мой сват. Худы, доўгі, з малой галавою. Гутарка тут на бацькох і спынілася. Чалавек не наш. І так я вясковая дзяўчына, якой многа дала добра пастаўленая гімназія ў Ваўкавыску, і яшчэ болей кніжкі, розная класіка, якая няведама якімі шляхамі знаходзіць мяне ў нашых жлобаўцах. Чытаю, думаю, кахаю, жыву. Ну а пакуль я ў Пятрэвічах. Адзін з маіх дзядзькоў, Сцяпан Міклашевіч, ідэйны камуніст. Далі яму за гэта палякі ўжо 3 гады, але ён не сунімаецца. Уцякаў у саветы, скуль прывёз жонку, не вельмі чэсны са слугамі і з людзьмі, але ж камуніст. І марыць пра артелі і калгасы, хоць у самога нешта да 40 гектараў зямлі. Дзядзьку гэтага бачу наскрозь, ён з такіх людзей, да якіх не адношуся добра. Ён любіць жэсты, але праўды і дабрыні ў яго няма за грош. Мяне ён не любіць, бо я гавару тое, што думаю. Жыве там побач дзядзькоў жанчына, якой муж уцёк у СССР. Яна вышывае камуністычныя сцягі, агітуе. Я бываю ў яе, шкадую яе. Але нічога няма ў ёй беларускага, таго дарагога і вечнага, а без гэтага ўсё для мяне чужое. Калі не будзе такіх сардэчных беларускіх людзей на вярхах, усё роўна на гэтай зямлі нашай не будзе шчасця, бо не будзе паўнаты творчай беларускай стыхіі. Я так думаю. Прыходзіць вясна, Вялікдзень якраз. Дэфэнзыва зрабіла жудасны налёт на сёлы, што ля Пятрэвіч, узялі маяго дзядзьку Сцяпана, а я была тады ў старшага Мікалая. Вядуць небараку з закаванымі рукамі, просіць мяне ледзь не плача, каб я яго ратавала. Ну а як тут яго ратаваць? Хуценька запрэгла я каня і пад'ехала туды, где яго павялі. Многа назбіралі з усіх вёсак. На маю фурманку пасадзілі дзядзьку і некалькі паліцыянтаў, а да аглобляў з абодвух бакоў прывязалі наручнікамі хлопцаў. Еду, вязу іх і баюся, каб конь хоць не падбег дзеля тых прыкаваных. Адзін, памятаю, быў з цыганоўкі. Памаленьку распытваю, куды іх, як і што. Моя асоба робіць уражанне, памалу адчыняюцца вусны, падаюць рэплікі, што так мусіць быць там, где палітыка. Яшчэ на месцы адзін падскочыў да мяне з пытаннем, а за што арыштавалі дзядзьку? Кажу, вы гэта, чалавеча, ведаеце, напэўна, лепш ад мяне, бо я то на вашым месцы яго не арыштоўвала б. Пад'язджаем да так званай Чортавай гары, і там лясок з левага боку. Конь ледзь цягне нямілую паклажу. Бачу, мае паліцыянты па адным паздзыгалі з воза. Каню лягчэй. Знача, гутарыць з імі можна. А тут штурхае мяне мой дзядзька. Ларачка, як яны пасядаюць, то схапі іх за стрэльбы, а я драпану ў лес, бо не стрываю пабою, баюся, што зраблю ўсыпку. Згінь ты, прападзі з героем. Знача, усыпку, яшчэ не дастаўшы гумаў. Ну і ну, кажу, сядзі, дзядзька, спакойна, я цябе выратую, а то упаліць табе ў адно месца кулю і згінеш, як міленькі тут. Чортава гара кончылася, і мы цэлай нецікавай кампаніяй рушылі далей. Ля Зэльбы мяне папрасілі злезці і ўзялі за фурмана нейкага дзядзьку. Недзе баяліся, што замнога мне сказалі, а такі паведамілі даволі. Я ведала ўжо, да каго ў Ваўкавыску і цераз каго мне дзейнічаць.
Пераначавала я ў нейкіх людзей, не пайшла да геніюшаў, бо тут трэба было моцна думаць, як заўтра дастацца ў Ваўкавыск. Аўтобусаў ніякіх. Назаўтра я проста загадала нейкаму дзядзьку з таго боку завярнуць каня і весці мяне ў Ваўкавыск. На маё здзіўленне ён мяне паслухаў. Конь быў гаспадарскі, дагледжаны, і з палудня мы ўжо былі на месцы. Памятаю, пан Калашынскі, галоўны следавацель і нагодай муж мае каляжанкі Ліна Жыжун. Прабралася я да яго і проста прашу: не бейце вы хоць тых учарашніх нашых вязняў, асабліва майго дзядзьку. Або мы калі каго б'ём, вырачыўся ён на мяне. 100 доказаў было у мяне на гэта, але я прамаўчала. Адным словам, майго дзядзьку не білі. За пару дзён выпусцілі яго. Прыехала цётка і вось павезла п'яненькага дамоў. Але я бачыла, як вялі па вуліцы хлапцоў пад канвоем. Яны ішлі на пальцах, ледзь ступаючы, значы, білі гумамі. У пяты, во гады. Умелі яшчэ падвешваць і ліць газу ў нос. Што ж, гэтую культуру добра асвоілі прававерныя каталікі. Было нявесела. Мне ўсе дзякавалі, але я маўчала. Якраз захварэла Грышкевічыха, жонка таго Грышкевіча, што ўцёк у Саветы, дзе яго, між іншым, у 1937 годзе расстралялі. Нядоўга думаючы, я прывезла ёй нейкага фельчара са Славатыч, а калі пабачыла, што нікога ў яе няма, проста пасялілася ў іх у хаце, занялася лячэннем хворай паводле радаў фельчара і дзяцьмі, і гаспадаркай. Хораша было, адно вельмі кусалі блохі. Паставіла я хворай банькі, зрабіла кампрэс. Я адмыслова навучылася гэта ад мае мамы, якая лячыла не з горш людзей. Рана я паліла ў печы, даіла, выганяла карову на пашу, а пасля вадзіла на выган каня. Хораша яго путала, і малы Коля, сын Грышкевічыхі, абое памерлі, яго даглядаў. А мы з малой Любусенькай, жыве цяпер у Пятрэвічах, ішлі рабіць нешта да хаты. Хто бачыў, каб паненка ішла тады ў сялянскую хату, ды яшчэ так працаваць? Можна здалёк спагадаць мужиком, але ўжо каб так да сябе ўнізіць. Мае сваякі былі з гэтага ўсяго няшчасныя, і ў неўзабаве прыслаў мой тата па мяне коней і паклікаў дамоў. Доўга прашалася я з усімі, праваджалі мяне, а калі аглянулася, дык заплакала. На дарозе стаяў малы Коля і заліваўся слязьмі. Удома было так добра, тата мне дараваў мае ўсе прынцыповыя выбрыкі, прызнаў часткова сваю віну, і я была зноў як за плячыма у Бога. З СССР Грушкевіч пісаў мне, дзякаваў за апеку над сям'ёй і благаславіў гадзіну, калі я пераступіла парог іхняй хаты. Час ляцеў, і зімою перад Новым годам мой дарагі будучы муж апавясціў аб сваім прыездзе. Я не вельмі ўсцешылася, не тое было ў галаве. Хацела напісаць, каб не ехаў, бо надта былі маразы, але паслалі ўрось на станцыю добрыя коні, бурку цёплую, з якой шпарка выскачыў ляганка стройны, худы, выгалены, элеганскі Янка Геніюш, празкі студэнт і амаль ужо доктар. Была гэта няпростая штука. Гутарыў пераважна з мамаю, якую ачараваў, а мне абяцаў разам да канца нашых дзён змагацца за Беларусь. Дамоў ужо не паехаў, толькі па паперы, каб ажаніцца. Відно было, што чалавек моцна пастанавіў нешта, не мог спакойна прайсці ля мяне і лапаў усё, не толькі за рукі, аж я зазлавалася. Вечарам запаліла лямпу і думаю, панясу яму, а быў ён у маім пакоі, калі будзе няветлівы, дык я яму такога нагавару, што адразу заверне аглоблі. Я яму пакажу вось цяпер менавіта, калі мы адзін на адзін. Уваходжу з лямпай, як каралева, падняўшы высока голаў. Мой будучы друг ветліва за яе дзякуе, цалуе мяне ў руку, і абое спакойна жадаем сабе добрыя ночы.
Такое джентльменства мяне канчаткова паканала, да таго цудоўная гутарка беларуская, шырокая нейкая, нескупая натура гэтага беднага студэнта. Усё раптам зрабілася мне несказана дарагім, і я падзякавала Богу ў душы за тое, што ён усякімі дзіўнымі дарогамі прывёў яго з далёкіх чэхаў у нашую хату. Неўзабаве згулялі вяселле. Белыя коні ў лёганькіх санках чакаюць. Бацькі нас благаславяць абразамі. Мы на каленях, пацалункі, раздзіраючы плач мамы. У Славачкі капаюць слёзы, Люся плача ўздрыгам. Пад пятку ў мой белы пантофлік палажылі грошы, каб яны вяліся ў мяне. У рукі далі цукер. Трэба кідаць яго на коні, дык будзе жыццё салодкае. Я ўсё выпаўняю. У цэркве поўна народу. Мне сказалі, ідучы кругом алтара, наступаць мужу лёгка на нагу. Гэта каб слухаўся. Перад вянчаннем яшчэ падышоў дружбант і шапнуў мне, каб моцна трымала мужа пад руку ў царкве, каб ніхто між намі не прайшоў, што ён сам хацеў мне зрабіць гэта, але цяпер каецца. І так моцна трымаю свайго сужанага, цалуемся, нас вітаюць. Мой атэіст толькі і рабіў, што хрысціўся, калі нас вянчалі, знача, дзякую Богу. У дома чакаюць нас госці, далей усё як на вяселлі, падаркі, госці да відна. Муж мяне носіць на руках, нават без вялікае намогі, і адразу адвозіць мяне ў Зэльву. З намі едзе яго мама і Славачка, які ад нас паедзе ў Жыровічу ў школу. Мне сумна. Я многа тут пакідаю ў бацькаўскай сялібе. Гэтым жыць буду вечна я і маё пяро. За сабою я пакідала улюбёны прастор палёў, якія мяне ўзгадавалі, труднае жыццё, нялёгкую працу ў полі на вялікай гаспадарцы, тапалёвы гай ля хаты і лес, які сама садзіла. Ён так хораша рос і ўжо гадаваў маслячкі, рыжыкі, тую вёску, якая мне столькі падсказала з мінулага, замурзаную крыху мо, але з душою бытая раса, якую я так разумела. Песні яе пайшлі следам за мною, і я пакідала сваю сям'ю і той пятачок зямлі на вялікай планеце, мае жлобаўцы, где я ніколі не сумавала, і не трэба мне было ніякага таварыства, калі было поле, наш дом і лес. І весела сярод альшыны, якраз праз нашыя лугі, працякала любая рэчка Ваўпянка, поўная шчупакоў, плотак і багатая ракамі. Сумна мне будзе без таты, ён вельмі разумны, нейк усё бачыць, быццам адчувае наперад, толькі жаль мне, што жлобаўцаў не разбудоўвае, не засаджвае болей садамі і лесам, жывецца там нейк з дня на дзень. Калі за нашай хатаю заходзіць сонца, дык робіцца аж страшна, быццам нехта адыходзіў назаўсёды. Халадок і ноч кладзецца на мае жлобаўцы, як чорная небяспека, як прадчуццё таго, што пасля прыйшло. Вось і тата мой прадчуваў гэта ўсё відавочна і не разбудоўваў свой кут на вякі. Гэта ўжо здалёк рысавалася на небасхілах вайна і тое, што ходзіць з ёю. Калі мы ехалі з мамаю ў Ваўкавыск, где меўся чакаць нас Яначка і разам з мамаю завесці мяне да лекара, бо чулася я вельмі дрэнна, і мама не хацела мяне хворай выдаваць замуж, тата нейк доўга туліў мяне да грудзей, як ніколі. Лекар у мяне знайшоў язву 12-перснай кішкі, што пацвердзілі пасля і ў прасе. Муж пераканаў тады маму, што ён жа лекар, дык будзе мяне лячыць, і калі мы ехалі дамоў, дык прытуліў мяне і вёз як дзіця. У мяне зрадзілася вялікая давера да яго. Здавалася, што ён добры чалавек, і гэта было галоўнае. Пасля я расчаравалася ў гэтым, але гэта пасля. А тым часам выйшаў тата на ганак, спатыкаць нас з дарогі, на руках занёс мяне ў хату, свайго сына ў спадніцы, які стараўся хоць крыху аблегчыць яго клопаты, разважыць яго, даць харошую кніжку, якія ён так жа прагна чытаў, як і я.
Яго трывожыла няпэўнасць нейкая мае будучай долі. Муж мой быў толькі яшчэ абсальвент медыцыны, належала яму яшчэ ў Чэхах здаваць дзяржаўныя экзамены, а гэта каштоўная і нялёгкая працэдура. Пасля не дадуць жа яму палякі працы ў сябе, бо і дыплом чэшскі, і муж беларус сведамы, упарты, непахісны, такога не купіш, не застрашыш, не перавыхаваеш болей на ніякі лад. Я ніколі нічога не планавала. Пляны — гэта домікі з карт. А ў свеце было такое ўсё нестабільнае, і вайна ў Гішпаніі кідала нецікавы цень на ўсю Еўропу. Я сабе думала, ну што ўжо будзе, калі двое людзей ідуць з чыстым сэрцам і з вераю харошае, дык жыццё ж іх не загубіць. Мне не давалі вялікай нейкай выправы. Паводле слоў майго мужа, гэта ўсё было лішнім, бо ж моды мяняліся, там, дзе ён жыве, далі нам проста вэксалі на кусок зямлі і крыху грошай. Небагаты мой муж нейк не вельмі аб гэтым усім клапаціўся. Здавалася, будзем жыць з ветру. Ці проста быў ён мужчынам, які заўсёды ўпэўнены, што так ці іначай на сваю сям'ю кусок хлеба заробіць. І так ішлі мы ў жыццё з ярым кляймом беларускасці на чале, ішлі насупраць з чыстым адданым айчыне сэрцам усіх тых ворагаў, для якіх адна назова нашай зямлі была нямілай.